Прывітанне, мае шаноўныя гледачы. Сёння ў нас незвычайнае відэа. Пакуль вы будзеце глядзець адбіўку, я ўсё для вас падрыхтую. Паехалі. І так, у чым незвычайнасць гэтага відэа? Проста ў тым, што мы падабраліся да апошніх задачаў, якія ў нас маюцца ў гэтым горадзе. Дарэчы, гэты горад хіба што нагадвае мне Аўстрыю. Давайце глядзець, што я маю на ўвазе. У мінулы раз мы скончылі чацвёртую, прабачце, вось гэтую, транспартныя звязкі. Бачыце? Усё зроблена. Таму на бягучы момант у нас застаўся толькі адзін блок. Гэта нейкія такія прэстыжныя праекты. Менавіта гэта мы сёння пачнем з вами рабіць. Наколькі я бачу, у нас ажно 5 будзе задачаў тут. Ну, неплохо, слухайце, няблага. Па-першае, гэта будоўля дарогі, гэта будзе вельмі хутка, потым гатэль, потым пляж, нішто сабе. Потым плошча. І апошняе гэта мост. Ну, мне падаецца, гэта будзе супер. Бярэм кантракт. Хуценька выпраўляемся і робім наш первы кантракт у гэтым блоку прэстыжных працаў. Так, дзе наш лімузін, на якім мы зараз паедзем? Ён ажно вон там стаіць. Як заўсёды, хуценька сядаем, пад новую музыку, паехалі. Вось мы на месцы, зусім маленечкі кавалак, дарэчы, хутка справімся. I hope the journey here wasn't too nerve-wracking. The way things are in the city at the moment is terrible, don't you think? Everyone rushing all over, everything cramped and claustrophobic and polluted. Not too inviting. The city's image connects indirectly to its well-being, particularly with regard to tourism. I recently spared no expense and bought an expensive plot of land in the best location. I've been wanting to put up a luxurious hotel complex there for a long time now. An oasis of tranquility for the affluent. And you have the responsibility of carrying out this project for me. Unfortunately, I'm still missing the last part of the access way to the actual construction site, so the first step is to finish that. Вось яно што. Карацей, нам трэба будзе ад пачатку да канца зрабіць гэты інвест-праект, які хоча вось гэты малады інвестар. Так, як заўсёды, па-першае, трэба будзе зраўняць вось гэта ўсё з дапамогай нашага дозера. Канешне ж, ён знаходзіцца ў нас яго пожахна. Не на складзе ж гэта, праўда ж? Ён же знаходіцца ў нас на стаянцы нашай, на паркоўцы, дыхай так. Не буду вас трымаць, як заўсёды, пад музыку, з тэлепартацыямі і ўсё такое мы пачынаем. I see what he loves about you. You're
Як бачыце, я нават не ўспацеў. Усё вельмі хуценька. Так, паколькі гэта дарога, я ўжо ведаю, што тут няма чаго стаяць, няма чаго паркавацца. Мы проста адразу сюды перамяшчаемся. Зараз трэба ўсё гэта укампактаваць. Адразу мы ідзем у іншую нашу прыладу. Гэта кампактар. Вось ён, сойл кампактар. Усё як належыць, усё як і было. Пад добрую музыку мы ўсё гэта, усю гэтую справу пачнем і закончым. Паехалі. We keep running faster and faster. I don't know what we're after, yeah. We keep up with disaster, disaster. I'm thinking that they're after me. We're running like faster and faster. We're running like faster and faster. We keep running faster and faster. I don't know what we're after, yeah. We keep up with disaster, disaster. I'm thinking that they're Вось яно. Так, зараз пераключымся на камеру іншую. Дзе мы тут? О, все разраўнялі, ўсё выдатна просто выглядае. Як у мінулы раз, слухайце, трэба правесці гравій, заначыцца гэты вось мы адпраўляем назад на склад, выходзім, садзімся ў наш велічэзны, прыемнейшы проста цягач. І працягваем нашу працу, возячы туды-сюды гэты гравій. All the barricades, I wanna know why they hold me back. Need a miracle to break me through, but I won't get that. If I wasn't real wonder, then I could save me from turning around. Lift me off the ground, and one day I'm free. Yeah, I wanna be a real wonder. Heaven lift me up from under. Wishing I could be somehow stronger now, so I can fight away all the pain inside me. Never be afraid of the fate that finds me. Wishing I could be stronger, so I can be a real wonder. If you wanna be a wonder, baby, come and show it. Tell me what you feel in your heart and your soul. There's nothing I would take for granted. With me, we'll make it through. Takes two hearts to fix heartbreak. We grew apart, I made a mistake, but I'll try to make it up to you, my darling. Ooh. I wanna be a real wonder. Heaven lift me up from under. Wishing I could be somehow stronger now, So I can fight away all the pain inside me. Never be afraid of the fate that finds me. Wish that I could be stronger, so I can be a real wonder. So I can fight away all the Так, добре, як і ў мінулы раз. Нема чаго гэта з сабою вазіць, мы адразу ўсё гэта тут пакінем. О, іншая справа.
Так, зараз трэба, конечно ж, усё гэта укампактаваць, падпрасаваць. Гэта азначае, што трэба вось гэтую тэхніку павярнуць. Так, прыгнуць адразу у сойл кампактор. Дарэчы, памылку зрабіў, трэба яго там заставіць. І як у мінулыя разы трэба ўсё гэта укампактаваць. Паехалі. Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Will you be that time, giving me the signs of life? Making you are clear, but you're gonna leave me in the deep. Гатова. Наступная у нас будзе праца з асфальтам. Трэба змяніць на звычайны від. Вось так, перанесціся на наш гараж. Узяць асфальтаўкладчык. Мы яго куплялі, дарэчы, вось ён. Перанесціся. І пакласці асфальт. Паехалі. Through the night and morning, when the rain is pouring, you're the one I'm calling. You're my escape from my darkest days. And when the sun is shining, you know we out here riding, chasing the horizon with you. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I'll be holding. When you're loving me, it goes like ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like I never thought I'd find it. A love that feels so perfect. I can't even word it. Yeah, you make me lift up from the ground. I believe that we are more. All the world is looking for. Show them all we got it. Never look back, never let go. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I'll be holding. When you're loving me,
Усяго кропелька не хапіла адразу. Ну ўсё, што мне застаецца зараз, гэта проста перанесціся на асфальтаўкладчык у гараж. Замест яго схапіць адразу трамбоўшчык асфальтавы. Ён жа ж у мяне быў. Ці я яго арендаваў? Не, гэта сойл. А той быў на 2 колах, вось ён. Працей, як заўсёды, пад музыку хуценька ўсё зробім. Так, ну што, хіба што гэта было апошні этап? Зараз будзе прыёмка працы. Толькі уявіце сабе, інвестор прыехаў уначы, каб прыняць працу. Вельмі падобна на праўду, не? Давайте поразмаўляем. Not a bad start. Now we can finally begin on the actual project, building my exclusive hotel for the sophisticated visitors that this city so desperately needs. So, less talking and more doing. Let's make an appointment to inspect the construction site as soon as possible. Talk to you soon. Я лічу выдатны вынік. Вельмі лёгкая, вельмі быстрая праца. Мы з ёй справіліся, канешне, на 10 з 10. У такім выпадку. Хуценька вяртаемся на базу, вось на гэтым вось асфальта не укладчыку, чакайце, гэта ж трамбоўшчык. Сядаем у нашу машыну. Вось. Ну што, бягучая серыя была даволі каротенькая. Дакладней сказаць, што праца была даволі лёгкая, з якой мы, канешне ж, выдатна справіліся. А аб тым, які гатэль мы будзем будаваць і як ён будзе выглядаць, мы даведаемся ў наступнай серыі. Таму паставце крылачка падабайку, падпішыцеся на гэты канал, каб не прапусціць наступную серыю. І як заўсёды, абавязкова падтрымлівайце волю беларусаў, падтрымлівайце Украіну. З вамі мы сустрэнемся вельмі хуценька. Усім пакуль.